Цены вырастуць адразу на 4 копейкі, а з 4 красавіка яшчэ на 3 копейкі. У Белнафтахіме тлумачаць, што гэта вымушаная захада, выкліканая ростам сусветных каціровак нафты і павелічэння лагістычных выдаткаў для нашых НПЗ. Напярэдадні стала вядома пра рост ценаў і на праезд. З 24 красавіка квіток на одну паездку ў рэгіёнах падаражэў на 15 копеек і цяпер каштуе рубель і 5 копеек. Не застаўся ў Баку і Менск. У сталіцы новыя цены пачалі дзеяць ад сёння. Наземны транспарт – рубель і 10 копеек, а жэтон у метро каштуе рубель і 15 копеек. Падаражэлі і праездныя. Напрыклад, адзіны білет на месяц у сталіцы цяпер каштуе амаль 66 рублёў. Так, як ви вже почули, ці побачили, так само з нами сьогодні у студії Олександр Книрович, автор програми «Атмосфера» на Белсаті, бізнесовець, прадпрымальнік. Вітаємо вас. Да, вітання. Так, спадру Александр. Ну, у Беларусі паліва даражэе паэтапна, плюс 7 копеек за 2 тыдні, 4 плюс 3, так, атрымліваецца. Улады тлумачаць гэта ростам сусветных цен на нафту. Вот гэта сапраўды іранскі фактор, ці проста зручная нагода падняць цэны? Ну, конечно, иранский фактор, потому что, ведаете, у нас цены на газ и цены на паліва формуюцца по зусім розным прынцыпам. Калі в выпадку суадносін з Россией по газу есть такая цена сталая, $128 за 1000 кубометров, то цена на нафту для наших нафтоперапрацоўчых комплексов яна формуецца ў залежнасці ад цены на нафту Brent у Нідерландах. Так? І таму вось гэтае падаражэнне, якое сегодня мы назіраем, яно вельмі вялікае, ад $60 да зараз каля $100 за один баррель, яна павінна была выклікаць падаражэнне нафты з России да Беларусі ў такіх же самых прапорцыях. Так, але ж мы разумеем, што наша, все ж таки у Беларусі меншая лагістыка паміж Беларусі і Россией, нема экспартнай пошліны і так далей, але нафта павінна была даражэць. І яна даражэй. Пытанне ў мяне у іншым. Ведаеце, у гэтай цэне паліва прыкладна 40% гэта падатак ПДВ, і ў ім яшчэ акцызы, то есть гэта тое, што забірае на сябе дзяржава, гэта тое, што ідзе у бюджэт. То бок у дзяржавы была магчымасць ввогуле не падвышаць кошты, а сказаць, ну добра, у нас ёсць такі часовы, а я упэўнены, што гэтае становішча ў персідскім ўсё ж такі заліве, мы все разумеем, што яно часовае, што так быць не можа, то бок калі гэта будзе падоўжвацца яшчэ там месяц ці два, мы пабачым нафту і па 300, і па 400. Таму как бы ўсё ж такі ёсць падзеў, што гэта будзе часова, і вось гэты месяц-два, ну, бюджэт мог взяць на сябе гэты выдаткі. Мог не падымаць на гэта 3% ці на 5 копеек талоны на транспарт. Гэта нейкі такі выбар дзяржаўных органаў. Яны зрабілі яго так. Яны зрабілі, што не гледзячы на тое, што гэта часовая некая з'ява, все ж таки яны будуць падвышаць гэтыя кошты. І білеты там же з гэтай гісторыі? Здаецца, што білеты падаражалі яшчэ да падвышэння коштаў на бензін. Цены наперад глядзелі. Я, ведаеце, я не магу адпавесці за тое, што як гэта было ці звязана, ці не наўпростава, але я нагадаю, што наша кіраўніца, адна з кіраўніц Мінгарвыканкаму, калі падвышаліся кошты на гэтыя самыя праезд, яна казала, чаго вы скардзіцеся? Вы пакрываеце толькі там прыкладна траціну, таму вы павінны быць дзяржаве удзячныя за тое, што адбываецца. Таму как бы там і там таксама былі кошты паліва, але напэўна яна казала аб тым, што беларусы не пакрываюць кошты гэтых коштаў паліва. Ну, канешне, гэта не звязана зараз з персідскім залівам, ну, напэўна. Гэта вось як нагода, напэўна, так? Конечно. Але раз кошты на нафту растуць, ну то лагічна, што і расце кошт перавозкі пасажыраў, ну, раз кошты на паліва растуць у краіне, і кошты перавозкі растуць, але не толькі пасажыраў, але і тавараў. Всю лагістыку, так, і вытворчасць. Нам чакаць яшчэ нейкіх павышэнняў коштаў, то на што? Ну, глядзіце, агульная колькасць нафты, якую мы купляем для внутреннего спажывання, прыкладна 8 мільёнаў тонн. І гэта азначае трохі меней за $4 мільярда, там плюс-мінус. У параўнанні з агульным памерам эканомікі гэта ну, прыкладна каля 5%. І таму, калі вось гэтыя 5% удзела даражэюць на нейкую велічыню, мы можам палічыць, якой адсотак гэта дадасць да агульнай інфляцыі ва ўсіх астатніх таварах. Гэта будзе нейкі ўплыў, калі там топліва падаражэе на 20%, то плюс 1% інфляцыі мы абавязкова пабачым тым ці іншым чынам.
праз падаражэнне хлебу ці падаражэнне іншых прадуктаў, таму што ну, няма ніякага другога спосабу, як ну, даставіць тавары з, ну, не ведаю, з вытворчасці да магазина. Ну, яны все равно выкарыстоўваюць тым ці іншым паліва. Таму вось такая формула падаражэння паліва на 20% выклікае інфляцыю дадаткова. А вось то бок цяперашняя хваля, зараз, Юля, так, толькі вось цяперашняя хваля, то бок яна не выкліча нейкага скачка цен. Такога заўважнага не выкліча, таму што гэта толькі 3% падаражэння, ну таму там 0 колькі-то мы пабачым. Гэта не будзе заўважна на агульных статыстычных лічбах, але будзе заўважна на, как бы, на выдатках асобных прадпрыемстваў, якія, магчыма, ну і людзей, которые заправляюць машыны. Конечно, ну, людзі, канешне, у беларусаў будзе пытанне, чаму ваюе Трамп, а аплачваюць гэта они. Ну, вось таксама пытанне, як тады адрэагуе Лукашенка, калі пацягнецца рост коштаў на харчы, напрыклад, на нешта яшчэ, бо доўгі час рэгулявалі пэўныя тавары, а тут, калі паліва даражэе, лагістыка даражэе, то, адпаведна, і прадаўцы маюць падняць кошты на гэтыя ўсе тавары. У меня есть адказ, ён не заўважыць. Ён зробіць выклік, што нічога не адбываецца. Чаму? Таму што, ведаеце, мы аб гэтым казалі ў праграме «Атмасфера», тое, што ёсць прагноз міжнароднай арганізацыі, там, харчовай арганізацыі пры ААН, тое, што ў гэтым годзе інфляцыя па прадуктах харчавання ў Беларусі будзе 8,9%, а ў Польшы будзе 1,2%, то бок розніца ў 7 разоў. І зараз мы яе ўжо назіраем, таму што па выніках лютага было не 8,9, но 8,7. Беларусі зараз вельмі высокая інфляцыя па харчам. І таму, калі ну, гэта пацверджваюць і іншыя дадзеныя Белстата, апошні апрос нашых беларускіх гаспадарак быў тым, што як быццам у нас растуць заробкі, як быццам людзі багацеюць, а чамусьці выдаткі на ежу яны ў нас не скарачаюцца, а растуць. То бок было 37,3 там, у трэцім квартале мінулого года, а у чацвёртым чамусьці ўжо 37,8. То бок інфляцыя па харчах у нас вельмі высокая, у параўнанні з еўрапейскімі краінамі такая ў разы вышэйшая, але пакуль Лукашенко робіць від, што яе няма ніякай інфляцыі. Так, вось вы згадвалі пра тое, што ўлады маглі б, напэўна, і не падвышаць кошты на паліва, бо ёсць акцызы, ёсць той самы падатак, які вы згадвалі. Ну, але вы ўжо падвысілі. Што цяпер? Ці ёсць спадзеў, што адкруцяць назад пазней, зробяць танней? Калі, напрыклад, вайна скончыцца? У нас ніколі так не бывае. І ввогуле, ведаеце, ёсць учебнік эканомікі, там наўпрост напісана, што цэны назад ідуць вельмі у Беларусі не ідуць ніколі назад. Таму вось гэта зафіксаваная, ўзятая вышыня, яна будзе, канешне, трымацца, нягледзячы на тое, што я ўсё ж такі прагназую, што калі скончыцца вайна у персідскім, канешне, заліве, і праз месяц цэны прыйдуць у нармальнае становішча, таму што нафты ў свеце больш, чым дастаткова. Няма сусветнага дэфіцыта нафты, гэта часовая з'ява. Но, канешне, у Беларусі ніхто не будзе адкручваць назад кошты, гэта немагчыма. Але разам з тым, не толькі ў Беларусі патрошачкі даражэюць, але і пашмат розныя паслугі і тавары даражэюць ва ўсім свеце. І тое, што з чаго карыстаюцца у тым ліку і беларусы. Netflix сёння абвясціў, што павысіць падпіску, так, кошт. Цяпер уже будзе $9 без рэкламы. PlayStation вырастуць, так. Это вот толькі сёння розныя маркі паведамляюць пра павышэнне. Як гэта адаб'ецца на імпарце беларускім і наогул на коштах тавараў у Беларусі? Ну, вы ведаеце, я, на жаль, не з'яўляюсь адмыслоўцам ні ў Netflix, ні ў другой. Таму што, ведаеце, імпартныя тавары маюць. Я разумею. Но, бачыце, гэта ўсё ж такі паслугі. Гэта не непасрэдна тавары, а паслугі тым, чым мы карыстаемся. Па падпіскі і сабекошт якіх не залежыць наўпрост ні ад нафты, ні ад нейкай іншай сыравіны. Таму гэта рашэнне саміх буйных кампаній, яно, напэўна, звязана з інфляцыяй долара. Магчыма, звязана з нейкім павышанай якасцю у Netflix і чагосьці іншага. Гэта не звязана з сусветнымі трэндамі, не звязана з вайной. Заўсёды была інфляцыя па долару. І мы ведаем, што кошт бутэлькі Кока-колы калісьці быў 5 цэнтаў, а зараз меней за нейкую велічыню значна больш у разы ты не знойдзеш. Таму гэта падвышэнне коштаў нармальнае з'ява, і калі мы бачым статыстыку, то зараз у Польшы інфляцыя 2,2%.
У США прыкладна такая ж трохі большая или прыкладна такая ж інфляцыя, і яна заўсёды ёсць у эканомікі. Эканомікі для развіцця патрэбен невысокі ўзровень інфляцыі, калі ён вылічаецца 1-2%, гэта нармальна. Таму я бы не рабіў сёння з гэтага некую буйны тренд. Все ж таки, мне падаецца, што гэта больш чым менш нармальна, тым больш, што людзі могуць адмовіцца глядзець Netflix і ўключыць Белсат ці беларускае тэлебачанне. Так, але курс рубля хвалюе кожны дзень і многіх беларусаў. Ну і спадар Галоўчынка, сёння кіраўнік Нацбанку заявіў, што пакуль не чакаюцца сур'ёзных узрушэнняў на валютным рынку, і калі яны і будуць, то ў іх ёсць усе інструменты для таго, каб гэта залагодзіць. Відаць, гаворка пра гэты ЗВР, золотавалютныя рэзервы, которые выраслі разам з коштам золота, который зрэшты ўжо пачало падаць, так? Але прынамсі яны так гатовыя, відаць, калі што будзе нешта ціск на курс, то нейкім чынам выкарыстоўваць, відаць, гэтыя рэсурсы, але вот не выкарысталі ў выпадку з палівам, так, што маглі бы зрабіць і беларусам. Як вы ацэньваеце перспектывы курса ў гэтай сітуацыі? Ну, ведаеце, я пагажуся з Галоўчынка. Зараз у беларускай эканоміцы гэта цікава, гэта парадокс, але ў студзені становішча з мінусавым сальда па таварам было лепей, чым было год таму. То бок зараз у нас знешні гандаль больш-менш збалансаваны, і ён не цісне зараз на курс. Таму ўнутры самой Беларусі няма падстаў, каб курс неяк там вагаўся і кудысьці рост. Ці ёсць яны ў Расіі? Ну, заўжды эканамісты казалі аб тым, што для расійскага бюджэту, у якога зараз буйныя праблемы, больш выгадны курс паміж 90 і 100 рублямі расійскімі за долар, і, магчыма, вось гэты рух можа адбыцца, і, магчыма, гэта прыбавіла бы да беларускага курса плюс 10-15 копеек, але не болей за тое. І пытанне вялікае, ці будзе гэта рух зараз, таму што мы бачым, як у выніку вайны ў Персідскім заліве расійскі бюджэт зарабляе больш. Таму пакуль я бы не казаў аб тым, што ёсць нейкія такія вялікія нейкія, спадзевы ці наадварот, как бы, што нейкі жах таго, што будзе рухацца долар. Ну, я тут пагажуся з Романом Галоўчынкам. Яшчэ цікава мне было вас спытаць вось што. Белнафтахім абраў такую стратэгію малых крокаў, спачатку на 4 копейкі, пазней на 3 павялічыць. А памятаем, як на 1 копейку падаражэнне адбывалася. А тут, нібыта, у кароткім часе адразу на 7. Ці змякчаецца шок пакупніка такім чынам, на вашу думку? Ці это слушны псіхалагічны прыём або не? Дарэчы, вось сёння мы пыталіся нашых гледачоў, ці б'е па кішэнях, па гаманцах, і 67% адказалі, што так, б'е гэта падаражэнне. Ну, ведаеце, вось падвышэнне коштаў вось такімі крокамі, гэта зноў вынік нейкіх фантазій Лукашенка. Мы памятаем, як калісьці паднялі кошты адразу, потом адкацілі, ён загадаў, што калі вы падвышаеце, давайце па 1 копейкі. І вось так вось былі такія падвышэнні. І я нагадаю нашым гледачам, што ўжо год таму быў у нас перыяд, калі, мне здаецца, раз на тыдзень на 2 копейкі падвышалася кошт паліва, і 8 разоў гэта адбывалася. То бок гэта, канешне, для эканомікі вельмі дзіўна. Як гэта лагодзіць уплыў на кашалькі, на гаманцы беларусаў, я не магу себе адпавесці. Я не ведаю, як гэта можа быць, калі ты падвышаеш на 7 копеек адразу, ці на 4 плюс 3 копейкі. Гэта, ведаеце, незвычайная з'ява, якая толькі ў Беларусі існуе, таму што вось псіхіка аднаго чалавека ўплывае на працу ўсей галіны і ўсіх беларусаў. Ці есть в этом сэнс? Нет, в этом сэнс няма. І зноў мы прыйдзем да нашага пачатку. Увогуле, ці ёсць сэнс падвышаць на 7 копеек пры росце коштаў у нафты на 40 ці 50%, калі ты ведаеш, што гэта пойдзе ў адваротны бок.